Раней на гэтай тэрыторыі ў 15 гектараў размяшчалася прадпрыемства «Баранавічы дрэў». Калі ў 2015 годзе было прынята рашэнне аб яго ліквідацыі, аб'екты тэрыторыі пачалі прапаноўваць праз аўкцыёны інвестарам. Адным з першых, хто запусціў тут сваю вытворчасць, стала мінскае прыватнае прадпрыемства, якое займаецца дрэваапрацоўкай. Буквально несколько месяцев назад, летом еще здесь были руины, за лето восстановлены цеха, котельное хозяйство, и сегодня уже выпускается продукция. Продукцию, которую производит наше предприятие, она сориентирована в основном на экспорт. Это оконный брус и мебельный щит. Штомесяц 300 кубометраў сыравіны тут выпускаюць каля паўсотні кубоў гатовай прадукцыі, якая накіроўваецца ў еўрапейскія краіны. Ужо створана каля 40 працоўных месцаў, і сёлета з адкрыццём яшчэ аднаго вялікага цеха колькасць работнікаў плануецца павялічыць да 100. Почему вообще в Барановичах пришел инвестор? Потому что все-таки в Барановичах создан достаточно благоприятный инвестиционный климат, уменьшение ставки по местным налогам, налог на землю, налог на недвижимость. Это является хорошей мотивацией для инвестора. Усяго на тэрыторыі былога прадпрыемства «Баранавічы дрэў» будзе функцыянаваць 8 вытворчасцей, а гэта больш за 200 працоўных месцаў. Сёлета работа па ўцягненню гаспадарчы абарот аб'ектаў, якія не выкарыстоўваліся, ў Барановичах працягнецца. Городом планируется создать 23 индустриальные площадки на базе неиспользуемого имущества на таких крупных предприятиях, как завод автоматических линий, Орша-Агромаш, Автака, Трест-25 и прочих предприятий. Для какой цели это делается? С тем, чтобы обеспечить загрузку этих производств, привлечь инвестора, будут дополнительные поступления в бюджет, будет занятость в городе, в чем, собственно, мы и заинтересованы. Акрамя стварэння індустрыяльных пляцовак, горад таксама распрацаваў каля 60 інвестыцыйных прапаноў. Усяго сёлета ў Барановичах плануецца стварыць каля 60 новых мікра- і малых прадпрыемстваў. Паводле папярэдніх падлікаў, на іх змогуць працаўладкавацца больш за 1650 чалавек.